Часта кажуць, што філолаг архіварыус слоў. Вось мы з маімі вучнямі сапраўдныя канструктары сэнсаў. Зараз я пакажу вам, як мы збіраем нашы праекты. Вось наша першая цаглінка. Гэта тэорыя і тэкст. Напрыклад, калі мы вывучаем легенду Янкі Купалы «Магіла льва», мы не проста чытаем тэкст, а даследуем яго, шукаем гістарычныя факты, вобразы роднай прыроды. Гэта сапраўдны падмурак. Але тэкст ажывае толькі ў тым месцы, дзе ён нарадзіўся. Таму другая цаглінка – гэта наша экспедыцыя, вандроўка, палявая праца. Мы едзем на экскурсію, здымаем відэа той сядзібы, таго месца, аб якім пісаў паэт. Бярэм інтэрв'ю ў краязнаўцаў. Напрыклад, пры вывучэнні той жа легенды «Магіла льва» пра героя Машэку мы наведваем Машэкаўскую гару ў горадзе Магілёве. І тут, па-сапраўднаму, тэорыя сустракаецца з рэальнасцю. А цяпер лічбавы клей. Это тое, што злучае ўсё разам. Гэта можа быць інтэрактыўная карта або відэаблог справаздачы ў сацыяльнай сетцы. І ў выніку з разрозненых цаглінак атрымліваецца цэльны прадукт. І гэта не проста даклад, а жывы, лічбавы, якасны праект, які бачаць і каменціруюць іншыя. Мы не проста вывучаем з маімі дзецьмі літаратуру. Мы будуем яе і па-сапраўднаму пражываем у рэальнасці.